Вітаю, вы на канале Еўрарадыё. З 11 па 17 траўня беларусы змогуць абраць дэлегатаў у каардынацыйную раду. І для таго, каб вам было прасцей арыентавацца ў кандыдатах і зразумець, чыя праграма пасуе вам найбольш, Еўрарадыё распачынае дэбаты паміж удзельнікамі спісаў. Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы актуальныя для беларускага грамадства. Дэбаты адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага удзельніка ёсць аднолькавы час на тое, каб выказацца, раскрытыкаваць суперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы, шаноўныя гледачы гэтага стрыму, галасуючы ў чаце трансляцыі. Галасаванне пачнецца праз некалькі хвілін. Дэбаты будуць складацца з 3 раундаў і заключнага слова кандыдатак. Кожны удзельнік у першым раўндзе будзе прадстаўляць сваю праграму, у другім спрачацца, а ў трэцім адказваць на пытанні гледачоў, чытачоў і слухачоў Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, я выступаю мадэратаркай гэтых дэбатаў і буду сачыць за тым, каб яны прайшлі па прынцыпах узаемапавагі, роўнасці і справядлівасці. Дадам, што я таксама працую сёння у жорсткіх рамках, то бок задаю пытанні коратка і па справе. Што яшчэ важна, што калі удзельнікі заходзяць за межы рэгламенту, мне давядзецца тут іх спыняць ўсё ж і прасіць вярнуцца да асноўнай тэмы. А цяпер час прадставіць нашых сённяшніх дыскутантак. Такім чынам, Тацяна Мартынова, лідарка спісу «Хопіць баяцца». Тацяна, вітаю, радая, што вы з намі. Вітаю вас, радая бачыць усіх. Зараз на экране вы ўбачыце спіс, першыя нумары спісу «Хопіць баяцца». Гэта Тацяна Мартынова, Михаил Рубін і Наталья Галаўчук. А суперніца Тацяны Мартынавай Лізавета Пракопчык, лідарка спісу «Наступ». Добрый дзень, Лізавета. Вы, як і Тацяна, вядомыя ўжо гульцы на палітычным полі, і таму, спадзяюся, ведаеце, як варта, трэба сумленна біцца. Таксама на экране спіс, першыя 3 нумары спісу, дакладней «Наступ». Гэта Лізавета Пракопчык, Маргарыта Ворыхава і Яўген Караулаў. Я яшчэ дадам, што надоечы мы правялі лёсаванне, таму сустрэча Тацяны і Лізаветы гэта нішто іншае, як воля лёсу. Яшчэ раз нагадаю, што гэта жывы эфір, што абедзве удзельніцы далучыліся да нас праз Zoom, і яны самі кантралююць свой мікрафон. Я ж кантралюю толькі рэгламент гэтых дэбатаў, а нашы слухачы, гледачы, чытачы, зараз все, канешне, глядзяць гэтыя дэбаты, так, ужо могуць далучацца да галасавання, хто для вас выглядае ў гэтых дэбатах больш пераканаўча. Такім чынам, пачынаем першы тур. Такім чынам, яшчэ раз, у першым раўндзе кожная удзельніца дэбатаў мае 3 хвіліны на тое, каб сцісла прадставіць праграму свайго палітычнага спісу. То бок распавесці, з чым дакладней яна ідзе ў каардынацыйную раду і чаму выбарцы мусяць галасаваць менавіта за яе. Лізавета Пракопчык, вам слова. Дзякуй вялікі, вельмі рада тут сёння быць. Прывітанне, Тацяна. Спадзяюся, у нас будуць плённыя дэбаты. Я пачну з таго, што такое наступ і якая наша галоўная мэта. Наша галоўная мэта – гэта набліжэнне зменаў у Беларусі і для беларусаў. І гэтая мэта трымае нас разам, гэтая мэта трымае нас у гэтай барацьбе. Праграма наступу базуецца толькі на адным прынцыпе, гэта рэальная палітыка і рэальныя дзеянні. Падаецца, гэта пачалося недзе падчас папярэдніх дэбатаў, падчас папярэдніх выбараў, калі казалі, вось яны прыйдуць, хоць бы пагуляюць у палітыку. Мы лічым, што мы ў палітыку не гуляемся і вельмі раем астатнім таксама ў гэта не гуляцца. Я думаю, за час існавання каардынацыйнай рады і агулам для сілаў стала зразумела, што
меры, захады, якія прапануюць ці ўжо ажыццяўляюць тыя ці іншыя актары, яны вельмі моцна ўплываюць на жыцці то беларусаў унутры краіны, то беларусаў, якія знаходзяцца ў замежжы, у тым ліку праз нашы нейкія палітычныя заклікі у тым ліку. Я могу дакладна сказаць, як уплывала, напрыклад, наступ. Наступ зрабіў за папярэднюю кадэнцыю даволі шмат для тых беларусаў і беларусак, якія зараз вымушаныя знаходзіцца ў Польшчы. Таксама для тых, хто не хоча, напрыклад, з'язджаць вучыцца ў Расію ці не лічыць беларускую адукацыю даволі якаснай і хоча вучыцца ў той жа Польшчы. Так, можа, гэта не вельмі было зроблена прям, што мы ўсіх запрасілі, ўсім зрабілі візы, адкрылі межы і гэтак далей. Але гэта тое, чым мы займаліся, я лічу, што мы займаліся гэтым даволі актыўна. Таксама я магу расказаць, напрыклад, пра ўплыў фракцыі беларусы, якія адкрылі для беларусаў магчымасць, якія знаходзяцца ў Польшчы, прасцей запрашаць сваіх бацькоў, іншых родзічаў да Польшчы. Гэта таксама, мне падаецца, толькі спрыяе таму, каб беларусы больш адчыняліся Еўропе. Я могу расказаць і пра ўплыў астатніх фракцыяў, у тым ліку фракцыі Тацяны Мартынавай «Хопіць баяцца», якая была часткай вялікай кааліцыі. Гэта ўплыў, на мой погляд, ён, канешне ж, негатыўны, але гэты ўплыў быў, гэта ўплыў, праз які ў беларусаў у Польшчы зараз зачыняюць рахункі, нягледзячы на тое, што ў іх, напрыклад, ёсць міжнародная ахова. Гэта ўплыў закрыцця для беларусаў Беларусі, закрыцця для беларусаў Еўропы. І так, я просто хочу падкрэсліць, што у кожнага слова, якое сёння будзе сказана мной ці Тацянай, у гэтых словаў ёсць кошт і у гэтых словаў ёсць наступства. Ліза, дзякую. Мы спыняемся тут крыху ўсё ж, відаць, у другой частцы нашых дэбатаў прэтэнзіі будуць выказвацца адна адной. Цяпер паслухаем Тацяну Мартынаву. Тацяна, вашыя 3 хвіліны на самапрэзентацыю. Вы знаете, я, наверное, потом буду заниматься самопрезентациями. Сейчас начну с одной истории из очень нашего общего советского прошлого. В 1937 году, да, во времена жизни и творчества товарища Сталина, а чтобы вы понимали, в народном чукотском эпосе есть такой герой, такое божество, ворон. Значит, этот ворон, он летает над Чукоткой, гадит, и из его помета вырастает все самое хорошее. Юрты, чукотский народ, деревья, ну и, в общем, все такое. И вот в 1937 году в Советском Союзе, значит, фестиваль народов Севера. Приезжает Чукотский национальный ансамбль и начинает петь гимн товарищу Сталину, в котором товарищ Сталин летает как ворон над, значит, Советским Союзом, гадит, и из этого вырастают советские люди, не прогресс, потому что товарищ Сталин исключительно срет на людей. Вот. Ну, в смысле чукчи, это чукотского народа, да, это очень даже круто. В смысле товарища Сталина не очень, а тот, кто присутствовал, первый председатель ЦК обкома чукотских, этих самых чукотской автономии, значит, он прям вот в этот момент сидел и сидел. Сидел и сидел. Но у него хватило мужества, так сказать, так как кроме него чукотский язык больше никто не знал, у него хватило мужества не стукануть, то все уехали обратно одним куском. Так вот, все, что сказала Лиза, прекрасно можно послушать, какие все молодцы, какая моя фракция негодяя из-за нас проблемы у белорусов, но не совсем так. Мы в Беларуси имеем большого ворона, который гадит, летает над всеми на вертолете, еще на чем-то, но только ничего не превращается, ни в прогресс, ни в счастливых людей, ни в кусты. И пока он там летает, ничего не будет. Это царь Мидас, которого либо мы уничтожаем, либо он уничтожает нас. Мы очень много можем говорить красивых слов. Я не понимаю, как в одном предложении у Лизы встретились слова «реальная политика» и «наближение змены у Беларуси и для белорусов в будущем», потому что реальная политика выглядит как раз наоборот. Они никому не нужны, кроме нас. И, в принципе, я это уже много раз доказывала в своих публичных выступлениях. Поэтому тут, знаете, два путя. Либо мы сохраняем трезвый взгляд,
А уже от этого идет все остальное дальше. Что мы можем сделать, для кого, в каком обозримом будущем, каким образом мы можем помогать белорусам, которым счет закрыли. Не потому, что у них ахово, а им закрыли, а потому что они за зефирками в Беларусь смотались, понимаете, и за сырочками. А потом Мартынова виновата, как оказывается. Поэтому, на жаль, все не так, как иногда выглядит. Я не популист, но я пытаюсь достучаться до мозга и до сердца одновременно, не пренебрегая хоть одним органом белорусского народа. Дзякуй вялікі, Таццяна. Сябры, я нагадаю, што вы глядзіце дэбаты, дзе сустракаюцца лідаркі палітычных сіл, якія супернічаюць на выбарах у каардынацыйную раду. Таццяна Мартынова, Елізавета Пракопчык пазнаёмілі нас ці выказаліся наконт сваіх пазіцый. Ну, а цяпер я задам кожнай кандыдатцы па 2 пытанні, якія склала рэдакцыя Еўрарадыё. Важна дадаць, што ніхто з удзельнікаў дэбатаў не ведае, якія пытанні будуць агучаныя, і для адказу на кожнае пытанне апаненткі маюць па 1,5 хвіліны. Таццяна, вы сталая дэлегатка каардынацыйнай рады і лідарка протапартыі, і ўсё ж хацелася пачуць, чаго вы, ваша партыя, дабіліся у 3-м скліканні каардынацыйнай рады, чым ганарыцеся найбольш і якую карысць збіраецеся прынесці ў 4-м скліканні. Дзякуй. Дякую за пытанничко. Смотрите, я все-таки не могу отвечать на эти вопросы без самоиронии. Вы уж меня пробачьте. Потому что вы совершенно точно сказали, у нас протофракция, у нас протопарламент, протопартия, в смысле, да? Мы просто пытаемся доказывать нашим партнерам, которые в момент, когда у нас будет какое-то окно возможностей, когда мы будем заезжать уже в Беларусь на танках, нас благословят, а не поставят нам подножку или не поставят нам ловушку. Потому что на данный момент все, что мы можем делать, это правда. Та правда, ради которой я сейчас трачу свое время. Я не политический активист, я гражданское общество. Так вот, вся правда состоит в том, что вот этот стульчик, который мы не имеем права отдать обратно Лукашенко, мы забрали его в 2020 году, мы должны на нем сидеть. КС, ОПК, офис Тихановской, политика пустого стула, если вдруг окажется пустым, его тут же займут чиновники Лукашенко. Мы должны в этом быть. И уже достижение, что мы выживаем, мы не психуем, мы не выходим, мы не создаем какие-то коалиции против кого-то дружить. Мы долбим, долбим и долбим, как мы договорились это делать в 2020 году. Это требует определенного мужества, и это требует определенного терпения, в том числе средств и ресурсов, которые мы тратим. И это главное на данный момент. Большего мы сделать просто не в состоянии. Мы не в состоянии повлиять на ситуацию внутри страны. Дзякуй, Таццяна. Елізавета, я адрасую вам тое ж пытанне і вам. Все ж, чым вы найбольш ганарыцеся з таго, што ваша фракцыя зрабіла у мінулай кадэнцыі, так, і якую карысць менавіта збіраецеся прынесці ўжо цяпер у наступныя бліжэйшыя 2 гады? Я думаю, што больш за ўсё я ганаруся тым, што тая праграма, якую мы прадавалі так нашим выбаршчыкам, што мы працавалі менавіта па ёй, што мы рабілі ўсё, што мы абяцалі, так не ўсяго мы дамагліся, але агулам мы, паглядзеўшы на праграму, думаем, што каля 70% мы ўсё ж такі з паабяцанага выканалі. Яшчэ я ганаруся тым, што наступ, моладзевы наступ — гэта адзіная фракцыя каардынацыйнай рады, якая не змяніла ніводнага чалавека у сваім складзе. Гэта тая фракцыя, дзе людзі, якія ўзялі на сябе адказнасць знаходзіцца ў каардынацыйнай радзе і працаваць дзеля беларусаў, яны гэтую адказнасць панеслі да канца. Я ганаруся тым, што нягледзячы, я думаю, што тут шмат, якія, канешне, фракцыі на гэта могуць паскардзіцца, нягледзячы на адсутнасць там нейкіх фінансавых рэсурсаў ці нейкага вялікага проста ўплыву, мы рабілі ўсё магчымае для паляпшэння жыцця тых беларусаў, якія знаходзяцца па-за межамі. Мы, нагадаю, якраз такі тая фракцыя, якая у пэўным сэнсе захавала каардынацыйную раду,
падчас першай крызы, якая адбылася, калі фракцыя кааліцыі «Латушка і рух за свабоду» паспрабавалі адмяніць статут. Мы былі тымі людзьмі, якія прымусілі ўсіх сесці за адзін стол і дамаўляцца. Мы гэта можам зрабіць яшчэ раз, мы гэта можам рабіць з іншымі людзьмі. Я думаю, што наступ зрабіў больш, чым патрэбна. Дзякуй, Ліза. Наступнае пытанне таксама адрасую вам. Вы ў сваёй праграме лічыце, што перамовы з рэжымам вы лічыце перамовы з рэжымам неабходнымі пры выкананні, цытата, выразных умоў. То бок вы лічыце, што рэжым мала таго, што захоча перамоваў, але яшчэ і будзе загадзя ісці на нейкія саступкі? Можаце патлумачыць? Не, на жаль, все не так просто. Я думаю, што рэжым хоча пэўнага дыялогу, можа, не прям з двум сіламі, але мы бачым па тых перамоўных працэсах, якія адбываюцца са Злучанымі Штатамі Амерыкі, што пэўная інтэнцыя на гэта ёсць. Пра якія рычагі мы агулам кажам? Звычайна мы кажам пра якраз той санкцыйны ўжо ўплыў, які мы маем, і мы можам яго выкарыстоўваць. Мы можам яго выкарыстоўваць праз прамыя якраз такі патрабаванні, праз прамыя словы, што вось, у нас ёсць такія санкцыі. Мы ведаем, што яны вам не падабаюцца. Мы ведаем, што і у нас ёсць ад вас таксама патрабаванні. Мы хочам, каб людзі выйшлі, давайце там рэпрэсіі спыняць і гэтак далей. Зразумела, што мы наўрад ці дамовімся пра абмен на ўсё. Гэта, хутчэй за ўсё, немагчыма. Ёсць ужо распрацаваная, напрыклад, дарожная мапа, якую распрацоўваў у тым ліку Артём Штрайбман, пра тое, як такі працэс мог бы існаваць. Я і наша фракцыя агулам мы падтрымліваем гэты падыход. Канешне ж, его можна фармаваць трошкі і змяняць падыход, але агулам канешне, можна пачаць і з паслабленняў з боку Еўропы. Я думаю, што у Беларусі ўжо заўважылі, што Еўропа пасля выпуску палізняволеных на гэтыя саступкі ў пэўным сэнсе пайшла. То бок мы даўно не бачылі ніякіх санкцый новых уведзеных на Беларусь, і так і будзе, я думаю, яно і прадоўжваць. Дзякуй, Ліза, за адказ. Наступнае пытанне вам, Таццяна. У сваёй праграме вы заяўляеце, што адвяргаеце гандаль людзьмі. Ці можаце патлумачыць пазіцыю? Гаворка ідзе пра перамовы Злучаных Штатаў з Лукашэнкам і вызваленне палітвязняў? И это в том числе. Ну, давайте так, мы всегда были очень последовательны в своих заявлениях. Когда я говорю торговля людьми, то я именно это и имею в виду. Каждый выпущенный политзаключенный, безусловно, получает от нас все лучи добра, которые мы только можем сделать, и если нужна какая-то помощь, я сама всегда рекламирую все возможные сборы и помощи политвязням. Но есть другой момент. На место одного приходят двое. Отпустили 100, набрали 200. Это бесконечная игра, бесконечная торговля. На этом рынке все бесконечно, если не останавливаются репрессии. А репрессии не останавливаются, и они не могут в этом смысле остановиться. Это колесо истории невозможно провернуть назад. Дело в том, что на данный момент остановка репрессий для Лукашенко означает, что он должен поменять законодательство, которое уже подстроено под все эти репрессии. То есть все законы, которые он писал, начиная с 2020 года, 6 лет, все декреты, все обещания силовому блоку и все остальное, он должен остановить, сказать с криком все назад, теперь охрана Видмина. А он не может этого сделать. Потому что иначе он вылетает со своей должности. Потому что какой смысл преступникам его охранять? При новом законодательстве все его окружение становится преступниками. Це неможливо, по-украински кажучи. И я удивляюсь, что за инфантильная позиция этих людей, которые это не понимают. Бесполезно выпускать заключенных, не прекращая репрессии. Дзякуй, Таццяна, за адказ. Дзякуй, Лізавета, за адказ. Такім чынам, адказы на пытанні рэдакцыі Еўрарадыё атрыманыя, пазіцыі бакоў больш-менш зразумелыя, і першы раунд нашых дэбатаў завершаны. Наперадзе самае цікавае, спрэчка, не пераключайцеся. Што ж, другі раунд. Раунд узаемнай крытыкі альбо узаемнага рэспекту. У гэтым раундзе кандыдаткі
задаюць адна адной па 4 пытанні. На агучку кожнага пытання даецца 30 секунд. На адказ 1 хвіліна. Заклікаю удзельніц да сумленнай і прыстойнай размовы. Мы хочам, каб вы былі максімальна канкрэтныя ў сваіх пытаннях і ў сваіх адказах. Я ж абяцаю жорстка сачыць за часам. Калі пытанне будзе зададзенае не па справе, вы можаце на яго не адказваць. Ну і нагадаю нашай аўдыторыі пра галасаванне ў чаце трансляцыі, бо менавіта вы вызначаеце пераможцу сённяшніх дэбатаў. Такім чынам, першай задае пытанне апаненцы Тетяна Мартынова. Татьяна, ваши 30 секунд пошли. Дякую, Лиза. Подскажите, пожалуйста, кем вы себя считаете? Политическим активистом или гражданским обществом? И почему? Зараз я хутчэй лічу сябе, канешне, палітычнай актывісткай. На жаль, ўсё ж такі грамадзянскі ўплыў у мяне скончыўся ў той момант, калі я з'ехала з Беларусі. В пэўным сэнсе я займаюся, канешне, працай з беларусамі на месцах. Збольшага я зараз забазаваная ў Познані, і я шмат працую з моладдзю ў Познані, з беларускай моладдзю ў Познані, у тым ліку той, якая прыязджае на вучобу да аднаго з буйнейшых універсітэтаў Польшы, універсітэту Адама Міцкевіча. І гэта даволі вялікая колькасць людзей штогод новых, якія у тым ліку незадаволеныя сітуацыяй Беларусі, якіх я спрабую якраз такі яднаць вакол ідэяў свабоды і працаваць на тое, каб гэтыя людзі не проста засталіся потым у Польшы, але вярнуліся і рабілі Беларусь лепш. Дзякуй, Елізавета. Тады ваше пытанне Тацяне. Маё пытанне Тацяне першае будзе такім: як вы ставіцеся да знікнення Анжэлікі Мельнікавай, і як вы лічыце, ці мусіць Павел Латушка сказаць хоць бы словамі, што на іхняй арганізацыі, на НАУ, ці на ім асабіста, тут мне ўжо не прынцыпова, ёсць хоць нейкая адказнасць за тое, што адбылося. Дзякуй. Татьяна, ваш час пошел, так. Да, дякую, Лиза, за питание. Я считаю, что зникнение Анжелики Мельниковой – это… Ой, как же это без русского-то матерного обойтись? На самом деле у меня болит сердце за всех пропавших девочек, и за нее, и за Олю Карпушонок. И извините меня, одну проимели польские спецслужбы, а вторую испанские. И других ответов у меня на это нет. Павел Латушка никому ничего не должен. Мы все взрослые люди, мы все голосовали в том числе за попадание Анжелики Мельниковой в Координационный совет и в Парламентскую ассамблею Совета Европы. Оля Карпушонок тоже была в Парламентской ассамблее Совета Европы. Это охота на хороших, крутых представителей гражданского общества, я прошу заметить, потому что мы все еще и работаем, кроме нашего политического активизма, которые действительно добиваются результата. Я могу в данном случае оказывать всем только свою моральную поддержку, родственникам, близким. Я не верю ни одному слову пропаганды, ни про Анжелику Мельникову, ни про Олю Карпушонок. То, что я знаю, я уже публично озвучивала во всех своих роликах. Спасибо. Дякую, Тетяна. Ваше питання наступне, друге питання Елизавете. Так, Лиза, так как вы сказали, что вы политический активист, а не гражданское общество, вы сейчас, по идее, должны отвечать, с пониманием, того вопроса. Я очень внимательно прочитала вашу программу, я немножко не понимаю. Наша галоўная мэта – вяртанне беларусаў у беларускам іх правоў, у тым ліку права жыць у сабе дома, спокойно атрымліваць документы и удзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Вы сами верите в то, что вы пишете? Что должно произойти в Беларуси, чтобы, например, Мартынова и компания, которая со мной с 4 уголовными статьями, вернулись в Беларусь и начали, политически активничать? И как это вообще вы видите при Лукашенко? С кем перамаўляць? Угу. Лиза? Дякую за пытанне. Я могу тут просто паўтарыць, напэўна, што гэта не будзе вельмі простым шляхам. Хутчэй за ўсё гэта будзе значыць пра пэўныя кампрамісы у тым ліку з маім сумленнем. Так, я бы не хацела жыць пры дыктатуры, я бы не хацела жыць пры Лукашэнку, але я ўжо пэўны час пражыла, у тым ліку сваю палітычную актывісцкую кар'еру я пачала у тым
асяроддзі, у якім пачала. У тым ліку гэта адбывалася пры Лукашэнку. У тым ліку я за гэтыя ж рэчы, якія зараз напісаны ў праграме, змагалася з 18 до 20 году, пакуль жыла ў Беларусі. І, канешне, можна казаць пра тое, што гэта немагчыма, якія ўмовы. Я думаю, што можна працаваць як на нізавым узроўні, дзе ты даводзіш людзям пра тое, што меркаванне кожнага важнае, пра тое, што трэба ўключацца ва ўсе гэтыя працэсы, пра тое, што няма бессэнсоўных дзеянняў, няма дзеянняў, якія не несуць ніякіх наступстваў, і праз тое, што мы будзем у тым ліку перамаўляцца з рэжымам. Дзякуй, Ліза. Вашае пытанне наступнае, гэта ў нас будзе другое яшчэ пытанне да Тацяны Мартынавай. Маё другое пытанне, Тетяна на яго, конечно, трошки адказала, але я удакладню яго і накірую яшчэ раз. Як вы ставіцеся да знікнення Ольгі Карпушонак, і ці вы лічыце сабе, ці спіс, ці вашу арганізацыю агулам адказнымі за тое, што з ёй адбылося, ці вам маглі б вы неяк гэта перадухіліць? Вы знаете, Лиза, почему я себя не вижу, почему я никого не вижу? Не может такого быть, мы тут все. Просто я попросила картинку. Дыка ёсць картинка, ніхто, мы ўсе бачым. Значит, я просто не вижу. Извините, я уже потратила 20 секунд на то, на что мы тратили время перед этим. Я думаю, что вы мне их позволите вернуть. Конечно, але мы все на месте. Я чувствую свою ответственность перед Олей. Объясню почему. Если с Анжеликой мы были в хороших, очень добрых отношениях, но, тем не менее, мы не были близкими подругами или так далее, то Оля была членом моей фракции. И я несу ответственность за членов моей фракции. 9 августа, когда мы были на конференции «Новая Беларусь» в прошлом году, перед ее исчезновением в Испании, я пропустила то, что, возможно, она была в подавленном очень состоянии. Она никогда была сильно открытым человеком. Не была. Она была очень сдержанной. Но я должна была заметить, что что-то не то. Я думаю, что шантаж Ольги начался уже тогда. Просто она не рассчитывала на чью-либо помощь. И, видимо, не рассчитывала на мою, хотя я никогда не давала повода своим членам фракции думать, что я не воткнусь в их какие-то истории и не начну помогать. Значит, я как-то не очень это донесла. Если у нее были проблемы уже тогда, а я думаю, что они уже были тогда, я должна была это заметить. Но я не заметила, извините. Дякую, Тетяна. Скажите, вы теперь нас бачыце? Да, спасибо. Выдатна. Сябры, я нагадаю, што гэта другі раунд дэбатаў, прымеркаваных да выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. Ён у самым разгары. Дыскутуюць і задаюць адна адной пытанні лідаркі фракцыі «Наступ» і «Хопіць баяцца» Тацяна Мартынава, Лізавета Пракопчык. Наступнае пытанне задае Лізавета Тацяне. Зноў я толькі што задавала. Можна задаць яшчэ раз. Добра, я задам. Я хочу запытацца, я послухала ваше выступнае слово, і вельмі цікава, як бы вы казалі, што вы змагаецеся за праўду. Я думаю, што ўсе так думаюць, так што мы змагаемся за пэўную праўду, і гэта добра. Але большая частка вашай праграмы прысвечаная таму, што нам трэба перажыць, нам трэба пачакаць, нам трэба перачакаць і гэтак далей. Як доўга нам трэба чакаць, трываць і што ў гэты час рабіць? К сожалению, Лиза, у меня нет для вас хороших новостей. При таких раскладах, которые сегодня в нашем мире существуют, это может быть долго. Эстонское правительство в изгнании, по-моему, 40 лет ждало. Дело в том, что нам очень важно сохраниться. Мы сейчас должны сберечь друг друга. Мы должны сберечь белорусов внутри страны, для того, чтобы не подталкивать их к пустым действиям, которые ни к чему не приведут. Мы должны максимально демонстрировать свою вменяемость. Я опять не вижу картинки, я не вижу тайминга. Значит, мы должны максимально демонстрировать свою вменяемость нашим партнерам, с которыми мы будем потом работать в будущем. Это очень важно. Мы должны максимально завоевывать, либо сохранять авторитет у белорусов, не выглядеть клоунами, не выглядеть людьми, которые что-то обещают и не в состоянии выполнить. На мой взгляд, многие фракции бросаются обещаниями по поводу каких-то и легализаций, и хороших классных историй по поводу быстрого возвращения и много чего. Татьяна, дякую, уже час скончены. Отлично, я не вижу тайминга.
Так, вам мы напоминаю. бачым, я У думаю, меня- што А мы я все вырашылі бачу, гэта я все пытанне. бачу, тому У меня картинка, вот сейчас у меня картинка Лиза, А, одна. Лиза, к вам нет претензий вообще. Я сейчас для того, кто рулит зумом. Я разумею, Вот у меня але остается гэта вельмі картинка дзіўна. Лизы, и я не вижу тайминга. Мгм. У любым выпадку, Тацяна, вашая зараз ваша час задаваць пытанне Лізе. Так, мое пытание Лизе. Ну, смотрите, Лиза, вы, я понимаю, что много говорите о белорусах внутри страны, голосовать из которых будет в основном как бы 1% из всех проголосовавших. У них просто не будет возможности этого сделать, мы понимаем, да, голосовать будут диаспоры. Мне не очень понятно, как совмещается в вашей риторике два момента. Что вы заявили программу, вы все практически выполнили то, что обещали, и вот только из-за одной Мартыновой почему-то людям закрывают счета, и у вас ничего не получается. Ну, вот то, что я услышала Лиза, сегодня в этом. адказвайце Тацяне, ваш час пайшоў. я не казала, што толькі праз вас, я казала пра кааліцыю большасці, відавочна, што гэта значна большая колькасць людзей. Я кажу толькі пра тое, што ёсць уплыў у кожнага дзеяння, і гэта ўсё, што я казала. Наконт таго, хто будзе галасаваць з Беларусі ці з дыяспары, я лічу, што большасць беларусаў, асабліва тых, хто вымушана апынуліся ў замежжы зараз у выгнанні, яны ўсё ж такі не проста хочуць пажыць добра у нейкай еўрапейскай ці іншай краіне з добрымі умовамі. Яны ўсё ж такі хочуць, каб тая справа, якую яны пачалі ў 20-м ці нават раней, каб гэтая справа давялася до конца. Я на гэта працую, моя команда на гэта працуе. Так, я згодна з вами, што гэта не будзе хуткі працэс, але мяне якраз такі у вашай рыторыцы трошки збянтэжвае, што вы прапануеце просто чакаць. Я чалавек дзеяння, я просто чакаць. Ліза, час скончыўся. Тацяна, наступнае пытанне таксама ад вас. Вы не совсем точно меня как бы передали смысл того, что я говорю, но неважно. Я не предлагаю чекать, я предлагаю влиять на то, на что мы можем повлиять, и не брать на себя лишнего. Лиза, я прочитала, когда очень внимательно всю вашу программу наступа. Я понимаю, что основная цель этой программы, я могу уложить ее в одно предложение. Вернуться в 2019 год. Неужели вы считаете, что это возможно? И самое главное, каким образом, чисто технически, степ-бай-степ, вы видите, как белорусы могут вернуться в 2019 год? Дзякуй, Тацяна. Ліза? Не трэба укладаць мне ў рот тое, што я не казала, ні пра які 2019 год я не казала. І наша каманда, мы толькі разважаем і прагнем таго, каб нават калі Лукашенко застаецца пры ўладзе, тыя людзі, якія з'ехалі з Беларусі, былі вымушаныя прайсці праз тыя ўсе выпрабаванні, мелі магчымасць вярнуцца назаўсёды, ці хоць бы вярнуцца на час, зрабіць гэта бяспечна. Я хочу, каб грамадзянская супольнасць у Беларусі ўнутры магла і мела права працаваць з іх мэтавымі аўдыторыямі, каб гэтае права маглі мець не толькі дзяржаўныя арганізацыі. Я хочу уплываць, калі не на нейкую дзяржаўную палітыку Беларусі, хоць бы на грамадства. І рабіць гэта не толькі праз блогі і ці нешта такое, я хочу прыкладаць свае намаганні да раблення Беларусі лепшым месцам для саміх беларусаў ўжо проста сёння. Я на гэты кампраміс шла до 2020 года, я Ліза, готова час на гэты кампраміс. скончыць. Дзякуй. Ну і засталося па аднаму пытанні. Так, па адным пытанні. Ліза, задавайце пытанне Тацяне. Мне падаецца вельмі важна паразважаць пра тое, я расказала ўжо, напэўна, што зрабіла я. Тацяна таксама, адказваючы на пытанне вядоўцы, сказала трохі пра тое, што зрабіў іх спіс. Але я хочу нагадаць Тацяне, што вы былі часткай вялікай кааліцыі, і відавочна, што ў вас было больш магчымасцяў для працы. Таму я вельмі прашу вас вельмі коротка і па пунктах сказаць, што вы зрабілі для тых мэтаў, якія вы заявілі, для дыяспары і для набліжэння ці ўплыву. Дзякуй. Тацяна? Дякую, Елизавета. На жаль, у меня только 1 минута для ответа, поэтому ответить на ваш вопрос грунтовно и по пунктам у меня просто нет на это времени. Поэтому в общем и целом это выглядит следующим образом. То, чем всегда занималась наша фракция, в том числе коалиция большести. У нас всегда есть ряд вопросов, которые мы в состоянии адресовать друг другу. То, что касается виз, помощи, эвакуации.
То, как мы остаемся рядом с белорусами, невзирая на то, что мы далеко. У нас есть люди, между которыми есть доверие, которым можно переслать фамилию, имя, отчество. Да, вы понимаете, что, о чем я говорю. И мы знаем точно, что они помогут, потому что не всем это можно сделать. Мы помогаем друг другу, в данном случае поддерживать санкции, потому что только с санкциями, только изоляцией можно додавить этот режим до момента вторжения на территорию Республики Беларусь военной силы. Это будет. Хотим мы этого или нет. Колесо истории крутится именно в эту сторону. А наша задача сделать так, чтобы под этим колесом погибло наименьшее количество белорусов. Тетяна, дякую. Ваше питание, апошнее питание для Елизаветы. У меня больше нет вопросов к Лизе. Она прекрасный человек, она ровесница моей дочери. И то, что она вот так вот видит эту жизнь, это такой подход молодежи, который почему-то, как мне кажется, у них должен быть другим. Потому что, это же такой наш немножко старпёрский, да, когда мы делаем то, что делали предыдущие. Сейчас по итогу, Лиза, вы пытаетесь перевернуть страницу. Это не вопрос, это утверждение, но вы можете ответить, что вы этого не делаете, если вы считаете, что вы этого не делаете. Лиза, калі ласка. Я лічу, можа, я гэта і раблю з вашага меркавання. Тут мне складана паўплываць на ваши думкі. Я думаю, што вы дарослы чалавек і самі справіцеся з іх фармуліроўкай. Я просто скажу, што я не збіраюся нічога пераварочваць, прабачаць, выбачаць і жыць, быццам бы гэтага не здаралася. Відавочна, што і я сама, і мае сябры, і мае паплечнікі прайшлі праз шмат якія выпрабаванні, што ў Беларусі, што ва Ўкраіне, ваючы за яе вызвалення, што тут зараз праходзіць у Польшчы. І я гэтага нікому не прабачу. Я лишь толькі кажу пра тое, што я хочу даць права людзям жыць далей на сваёй зямлі. З Лукашэнкам, без Лукашэнка. Хочуць яны таго, ці не хочуць. Яны могуць гэтым карыстацца правам ці не карыстацца. Я просто хочу зрабіць для іх гэта магчымым, таму што я бачу, што для кожнага і кожнай гэта каштоўна. Дякую, Ліза. Сябры, удзельніцы нашых сённяшніх дэбатаў, Лізавета Пракопчык, гэта спіс наступ, і Тацяна Мартынова, спіс хопіць баяцца, толькі што агучылі свае пытанні і прэтэнзіі адна да адной. А вы вырашаеце, дарагія гледачы, хто ж выглядае больш пераканаўчай, галасуючы ў чаце трансляцыі. А мы пераходзім да трэцяга раунду. Такім чынам, на чарзе апошняя частка нашых дэбатаў, трэці раунд, і самы час перайсці да пытанняў гледачоў, чытачоў і слухачоў Еўрарадыё. Нашы суперніцы маюць па 1,5 хвіліны, каб адказаць на пытанні. Я буду агучваць пытанні як з чату трансляцыі, так і пытанні, якія ўжо пакінулі нашыя гледачы у сацыяльных сетках. Тацяна, і першае пытанне прыляцела да вас. Вы сказалі пра ўторгненне ў Беларусь вайсковых. Ці сапраўды вы гэтага хочаце і ці не баіцеся, што будуць ахвяры? Немножко некорректно поставлен вопрос, что значит «я хочу». От моего желания здесь ничего не зависит. Я аналитик информации в открытом доступе, так будет. Независимо от того, что я хочу. Чем дольше Лукашенко у власти, тем ближе танки на территории Беларуси и тем ближе жертвы из жителей Беларуси. От этого никуда не деться. Потому что когда ретрансляторы Российской Федерации устанавливаются на крышах жилых домов в Беларуси, это значит, что туда прилетит украинская ракета в какой-то момент. Это сейчас Украина не отвечает, пока еще хоть какой-то худой мир держится на северной границе. Но в какой-то момент приказ наступать будет отдан из Кремля. И Лукашенко, как не субъект, ничего с этим не сможет сделать. Я бы не хотела, чтобы мы жили в мире иллюзий. Я бы очень хотела говорить: ребята, все будет хорошо, мы справимся. Но мы можем не справиться. Все дуально. У нас всегда есть, знаете, как я говорю, два путя. Один из них – это Лукашенко навсегда, на нашей веку. Пока не умрет, я имею в виду, да. И второй вариант – это когда все-таки вместо него к власти в Беларуси приходят нормальные цивилизованные люди. Второй вариант в обозримом будущем только через войну.
А, Это не я и не мое желание. Его просто нет. И мы не можем придумать, что за окном весна, лето, зеленеет трава, если там лежит снег. К сожалению, пока так. Тацяна, у мяне тады ўдакладнення. Вы можете адказаць так ці не. Ці я правильно разумею, што вы лічыце, што Лукашэнку можна прыбраць толькі сілай? Да. Дзякуй вялікі за адказ. Ліза, да вас пытанне. Ці з'яўляецца, на ваш погляд, Лукашенко гарантам суверэнітэту Беларусі на сёння? Так, пытанне, канешне, для доктарскай дысертацыі, не для таго, каб адказваць на яго на 1,5 хвіліны. Так, але я думаю, што ён адгульвае пэўную ролю ў тым, што Беларусь усё яшчэ як бы умоўна незалежная, у тым ліку праз тое, што ён чапляецца за ўладу. Так, можа, гэта не вельмі добрае памкненне, але агулам вынік пакуль нам на карысць. Так, пакуль мы маем незалежную Беларусь, і гэта толькі азначае, што гэта нам дае магчымасць за яе змагацца. Вось і ўсё. Дзякуй вялікі за кароткі адказ. Наступнае пытанне адрасуецца таксама вам. Як Лізавета бачыць сваё вяртанне ў Беларусь і ці бачыць яго ўвогуле? Ой, бачу я, канешне, па-рознаму яго. Бачу і уездам на танках, як кажа Тацяна, і уездам проста з сябрамі на нейкім паці-басе. І, можа быць, там я неяк тайна улезу ў Беларусь праз лясы, яшчэ нешта. Красей, варыянтаў шмат, але проста, калі размаўляць пра тое, як бы я хацела павярнуцца ў Беларусь, то, канешне, я б хацела павярнуцца ў Беларусь так, пад гарантыі, у якія можна верыць, але не верыць, і ці не верыць, пра тое, што з мяне здымаецца ўся крымінальная адказнасць за тыя 6, 7, 8, 10 артыкулаў, я ўжо збілася з падліку, калі шчыра. І што я як бы маю пэўныя зразумелыя правілы гульні, па якіх я магу гуляць у Беларусі. Калі гэтыя правілы гульні мне будуць зразумелыя, я ўжо буду тады прымаць гэта рашэнне аб вяртанні ці не вяртанні і аб тым, як я там буду жыць. Дзякуй вялікі. Тацяна, наступнае пытанне прыляцела да вас. Там было некалькі пытанняў, мы іх аб'ядналі. Нехта, значыць, з нашай аўдыторыі назваў вас прарасійскай, іншы карыстальнік напісаў, што вы з планеты Украіна. Як лічыце, чаму на вас спрабуюць навесіць цэтлікі? Красивая и умная женщина – это всегда мишень. Дзякуй вялікі. Таксама да вас пытанне, калі вы выступаеце за ўмоўнае зліць дзеда, так? Ці няма рызыкі таго, што праз гэта беларусам у Беларусі стане горш? Горше, чем сегодня в Беларуси, белорусам уже стать не может. Поймите, пожалуйста, все это. Я очень много общаюсь с белорусами внутри страны. Я знаю, чем они живут. Я знаю, какое там одище из идеологов, какие списки нам просто нелояльных. Вы понимаете, что там есть определенный реестр, имеет альтернативное мнение, и это уже черная метка. Я могу об этом говорить бесконечно. Я все это делаю на своем канале. Да, я немножко с планеты Украина, потому что 6 лет, почти 6 лет своей жизни в Украине я трачу на то, чтобы не дать ФСБшникам и прочим гадам поссорить белорусский и украинский народ. Потому что это здесь происходит каждый день. Фейки, вбросы и рассказы о том, какие мы безглуздые, у нас слабкие, мы ничего не можем, и мы все за Лукашенко. Нет, это часть моей медийной работы. А теперь еще один момент, который бы я хотела на этот вопрос уточнить, задев предыдущий. Когда мы говорим про Лукашенко, гаранта безопасности и незалежности Беларуси, я прям вижу, как во всех чатах появляется дух святого Зенона. Для меня этот человек-провокатор, который каждый раз делает все, чтобы не дать белорусам объединиться. Вот этими самыми «давайте потерпим Лукашеночку еще, бо без него ж ніяк». Як? Дотерпелись. Вот пока мы терпели и это все слушали, в 2020 году стало невозможным скинуть его бескровно. В итоге мы с вами здесь, а белорусы внутри, в тюрьме. Дзякуй, Тацяна, за пытанне. Наступнае пытанне для Лізаветы. У вашым спісе наступ адначасова і міністрка Ціханаўская, і бабарыканец, апазіцыянер, я маю на ўвазе міністрка Ціханаўская Маргарыта Ворыхава, так і бабарыканец, апазіцыянер Іван Краўцоў. Як спалучаюцца гэтыя пазіцыі?
Даволі проста спалучаюцца у нас перш-наперш ўсё ж таки каштоўнасць на аб'яднання. З каштоўнасцямі нашага аб'яднання можна азнаёміцца у нас, напрыклад, у тэлеграм-канале мы разам з праграмай гэта посцілі, каб людзі разумелі, чаму у нас сапраўды такі розны склад быццам бы несумяшчальных людзей, але як мы апынуліся ўсе разам. Наша галоўная каштоўнасць і тое, што падзяляе і апазіцыянер Іван і міністрка Марго, гэта чалавечае жыццё. Мы лічым гэта верхам каштоўнасці для ўсіх нас. Мы дзейнічаем толькі сыходзячы з гэтага. Я разумею так, што зараз і на Марго у пэўным сэнсе шквал крытыкі ідзе праз тое, што вось як гэта так, яна працуе і ў офісе, і ў ОПК, і працуе з намі, у тым ліку з Іванам. Але Марго чалавек даволі шчыры, і Марго сапраўды шчыра хоча зрабіць і працу ОПК, і працу офіса, і працу наступа лепш. І гэта тое, што нас аб'ядноўвае. Дзякуй вялікі. Елізавета, да вас наступнае пытанне. Наступ выступае не за кропкавыя, дакладней, наступ выступае за кропкавыя, а не за сектаральныя санкцыі, так? Але Лукашенко вызваляе палітвязняў менавіта за сектаральныя санкцыі. Што вы можаце на гэта адказаць? Не, наступ выступае ў тым ліку за сектаральныя санкцыі, мы агулам выступаем за санкцыі, мы лічым гэта карысным інструментам. Але мы лічым, што калі у нас ёсць інструмент, яго трэба выкарыстоўваць. Зараз на дадзены момант што сектаральныя, што персанальныя санкцыі не выкарыстоўваюцца ні для змены паводзінаў рэжыма, ні для змены паводзінаў тых людзей, якія пад персанальнымі санкцыямі. Мы лічым, што калі, напрыклад, зараз Злучаныя Штаты дамаўляюцца пра нешта з адміністрацыяй Лукашенка у Мінску, яны гэта робяць сыходзячы са сваіх інтарэсаў. Мы лічым, што мы можам і хочам як мага больш уплываць на амерыканскі бок, каб таксама як мага больш улічваўся і інтарэс беларускага народу. І гэта магчыма толькі пры умове прызнання таго, што гэтыя санкцыі могуць быць зменены. Зараз у палітычным мейнстрым эстаблішменце мы бачым якраз такі адмоўныя тэндэнцыі, мы бачым, што ўсё яшчэ кажацца пра тое, што трэба проста ўводзіць яшчэ больш санкцыяў, трэба даціскаць, трэба чакаць. Мы не хочам чакаць, мы хочам, каб інструмент, які ў нас ужо ёсць, зараз выкарыстоўваўся. Дзякуй вялікі. Таццяна, пытанне да вас. Вы выступаеце за такія ж санкцыі супраць Беларусі, як і супраць Расіі. А хто ад гэтага пацерпіць? От этого потерпят все в Беларуси, потому что не существует санкций, которые могут навредить только режиму, но не навредить белорусам. Белорусы выбирают оставаться внутри страны или уезжать. Белорусы выбирают, могут они в данном случае рассчитывать на помощь белорусов за пределами Беларуси, либо у них все нормально, они вот за стабильность, океан стабильности, за ебатьки, за лупутьки и вот это вот все. Это выбор каждого человека. Я за него не отвечаю, все взрослые. Но давайте будем честны, каждая снятая санкция – это плюс в карман режима, который сегодня, между прочим, трещит по швам. И если мы вспомним последнее заявление Зеленского, который сказал, пожалуйста, если санкции останутся такого же уровня хотя бы год, у России не будет денег на ракету. Я все время говорю, ребята, зеркально, просто смертей меньше. Если такие же санкции еще больше останутся еще какое-то количество времени, у него не будет денег содержать силовой блок. Силовой блок ничего не производит, он только прожирает и тратит. Уже больше 4 миллиардов отрицательное сальдо между импортом и экспортом. Если вы заметили, именно поэтому Лукашенко истерит. На каждом его совещании я получаю подтверждение того, что санкции работают. И именно поэтому мы должны давить дальше. Санкции должны быть зеркальные. Каждая сумка, провезенная через границу Беларуси в Россию, это дополнительная ракета в украинских детей. Дзякуй, Таццяна. Я удакладню, то бок атрымліваецца, што не трэба было здымаць санкцыі, каб людзі выйшлі на волю. Ці правильно я разумею вашу позицию? Дело в том, что они не сняты. Я думаю, что припынять, окей, припынять санкции. Для того, что толку, это же все игра, это юзание Лукашенко, красавчики. Они сняли санкции с Белавия, и что, полетели самолеты? Они сняли санкции с калийных удобрений, и что, открылся Клайпедский порт?
Почекайте. Якщо все делать аккуратненько, то мы их додавим. Дзякуй, Тацяна. Яшчэ пытанне да вас. Ваш спіс называецца хопіць баяцца. І ў гэтым ваш пасыл, так? А хопіць баяцца чаго? І хто мусіць не баяцца? Беларусы ўнутры Беларусі? Смотрите, «Хватит бояться» – это было движение самое популярное в Беларуси в 2020 году. Самое популярное, самая большая политическая тусовка, которая за 3 месяца взлетела выше всех хартий 97 и прочих существующих десятилетиями. Это был важный посыл. Я как организатор и как ведущая сила этого именно поэтому в том числе осталась в Украине во время войны. Потому что одно дело, когда вы точно знаете, что вы пойдете в тюрьму и считаете, что вы будете полезны на воле за рубежом, и другое дело, когда вы уже начинаете бегать от ракет. Извините. Для меня «хватит бояться» — это хватит бояться говорить с открытым забралом. Когда мне присылают «держите, пожалуйста, хостел», вот у нас белорусские утекачи и у всех закрыты лица смайликами. Камон, ребята, так может быть езжайте обратно? Или у вас смайлики, потому что потом за зефирками в Беларусь? Когда боятся сказать «я, Иван Иванович, Петр Петрович, не знаю, Светлана Игоревна, мы против Лукашенко, мы вышли на акцию. А нет, мне ж надо паспорт ехать менять. О, черт! Так может быть тогда travel document, который благодаря тому, что есть и Лиза, и я, и в этом смысле мы одинаково смотрим в будущее. Мы работаем с правительствами всех стран по поводу легализации белорусов, потому что белорусский паспорт сегодня приговор. Хуже только российский. Но только вы же определитесь. Вы за границей тоже боитесь? Ну тогда извините, тогда вы достойны Лукашенко. Тацяна, дзякуй вялікі. Апошняе пытанне Лізе. Ці лічыце вы магчымым, Ліза, спыненне рэпрэсій у Беларусі пры захаванні рэжыму Лукашэнкі? Так, я лічу гэта цалкам магчымым. Мы бачылі гэта ўжо некалькі разоў. Я разумею, што пра гэта некалькі разоў звычайна кажуць, што вось і да чаго гэта прывяло. Я раскажу вам, да чаго гэта прывяло. Гэта прывяло пасля кожнага такога змягчэння, ці як заўгодна гэта можна называць, гэта прыводзіла да таго, што ў грамадства была магчымасць да перагрупавання, да магчымасць агулам новай мабілізацыі. Гэта прыводзіла да таго, што рэжым быў менш секюрызаваны, ён менш у адрозненне таго, што зараз адбываецца. Тацяна гэта добра падкрэсліла, што зараз рэжым трымаецца на апараце сілавікоў, я з гэтым абсалютна згодная. Але кожны раз улада сілавікоў, а гэта самая страшная, напэўна, улада, якая ёсць у дзяржавы, яна змяншалася падчас такіх оттепеляў, не ведаю. І гэта давала магчымасць з'явіцца новым арганізацыям, з'явіцца новым лідарам меркаванняў, вырасці новаму пакаленню актывістаў. І гэтыя пакаленні потым прыводзілі да мабілізацыі грамадства. У тым ліку гэта адбылося ў 2020 годзе, гэта адбылося ў 2010 годзе, гэта адбывалася ў 2006 годзе. І я думаю, што калі у нас ужо ёсць 3 выпадкі, калі мы рабілі адно і тое ж, і у нас быў адзін і той жа вынік, я думаю, што на 4-й раз адбудзецца плюс-мінус тое ж самае, таму менавіта я ў гэта і веру. Дзякуй вялікі гледачам і чытачам за пытанні для нашых сённяшніх удзельніц дэбатаў. Ну а Тацяне Мартынавай і Лізавеце Пракопчык, лідаркам «Хопіць баяцца» і наступу за адказы на пытанні. На гэтым асноўная частка дэбатаў скончаная і галасаванне ў чаце ўжо спыненае. Такім чынам, перад тым, як аб'явіць пераможцу сённяшніх дэбатаў, я хачу яшчэ раз звярнуцца да Лізаветы і да Тацяны з просьбай сказаць заключнае слово, так падвесці вынікі таго, што вы сёння пачулі цягам гэтага апошняга нашага эфіру, цягам апошняй гадзіны, так? І магчыма звярнуцца да сваіх выбарцаў, што б вы хацелі ім сказаць. Ліза, калі ласка, вам слова. Дзякуй вялікі. Я думаю, што і я пачула шмат новага. Тацяна, насамрэч, таго, што я не чакала сёння пачуць, і, можа, Тацяна нават здзівілася некаторым маім словам. Агулам лічу гэтыя дэбаты вельмі плённымі і вельмі ўдзячная Еўрарадыё, што вы ўзяліся за іх арганізацыю. Я
напэўна, пра сваю праграму мне ўжо няма што сказаць, але я б хацела здзівіцца некаторым пазіцыям Тацяны, якія я лічу людажэрскім літаральна. Я лічу людажэрскім заклікі да таго, каб правесці вайсковую інтэрвенцыю ў Беларусь. Я лічу людажэрскімі пэўнае неразуменне таго, чаму людзі клапоцяцца пра скрыванне сваёй асабістасці ў замежжы. Я лічу людажэрскім, што размовы пра тое, што людзям блакуюць рахункі ў Польшчы, таму што яны ездзілі ў Беларусь, калі гэта відавочна не так, людзям не праз гэта блакуюць, а праз санкцыі блакуюць гэтыя рахункі. Але спадзяюся, што выбарцы зробяць правільна. Дзякуй вялікі, Ліза. Тацяна, вашая хвіліна на тое, каб сказаць апошняе слова на сённяшніх дэбатах. Я дякую всем, дякую вам, Мария, за прекрасную модерацию. Да, спасибо большое, Лизе. Была там кое-какая подмена понятий. Ну, окей, это дебаты, имеем право. Но, вы знаете, я бы очень хотела, чтобы Лиза оказалась права. Вот прям по-честному. Я очень часто говорю последнее время в своей жизни: Господи, я очень хочу, чтобы мой оппонент оказался прав. Потому что тогда нам будет гораздо теплее, что ли, в будущем, будет гораздо меньше жертв, гораздо нежнее, что ли, мы встретим друг друга на границе. Но, к сожалению, как показывает практика, правой, как правило, оказываюсь я. В этом мире розовых пони утверждение Лизы дать право жить на своей земле белорусам принадлежит не ей, а Лукашенко. Административная власть у него. И он решает, кто на своей земле будет жить на земле, а кто в тюрьме. И ни я, ни Лиза не можем сегодня на это поуплывать, выбачьте, калі ласочка. Я предпочитаю Дякую, Тацяна. иметь мужество говорить как есть, а не как хотелось. Мусім ужо спыніць вас. Што ж, У меня Тацяна... 20 секунд, я их не использую. Тацяна Мартынова, лідарка спісу «Наступ». Ой, я ўжо, бачыце, блытаю, лідарка спісу «Хопіць баяцца» і Елизавета Прокопчык, лідарка спісу «Наступ». Толькі што сказалі сваё апошняе слова на гэтых дэбатах. Ну, а самы час даведацца, як жа у нашай трансляцыі прагаласавалі нашыя гледачы. Калі ласка, якія мы бачым вынікі. Зараз яны з'явяцца на экране. Такім чынам на экране вынікі. Тацяна Мартынова сёння апынулася найбольш пераканаўчай для аўдыторыі Еўрарадыё, 63%. Елизавета Прокопчык, вашыя 37%. Так, я яшчэ дадам, што такое ж пытанне, хто больш пераканаўчым, мы задалі у нашым тэлеграм-канале, і там іншыя вынікі, там 61% у Лізы і 39% у Тацяны. Так што я вас віншую з паспяховымі дэбатамі, а нашым гледачам я хочу сказаць, што гэта былі дэбаты прымеркаваныя да выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. Гэта не канец, то бок будуць яшчэ дэбаты наперадзе. Уважліва сачыце за графікам Еўрарадыё, за раскладам. Так, сёння удзельнічалі у дэбатах лідаркі спісаў «Хопіць баяцца» і «Наступ». І я думаю, што, ў прынцыпе, дыскусія Тацяны і Елизаветы працягнецца ўжо на палях каардынацыйнай рады. Сябры, наступныя дэбаты запланаваныя на 23 красавіка, гэта чацвер. У студыі Еўрарадыё сустрэнуцца лідары ці прадстаўнікі спісаў «Ваш выбар» і «Еўрапейскі выбар». Ну, а для вас сёння працавала Маша Колеснікова. Я дзякую усім за ўвагу. Дзякую вам, дзяўчаты, за добрую дыскусію. Сустрэнемся праз тыдзень. Не пераключайцеся.